Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Мы працягваем цыкл праграм, які знаёміць вас з вялікім кінавідэафондам нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Сёння вас чакае сустрэча з цікавым чалавекам, шматграннай асобай, беларускім паэтам, празаікам, скульптарам, мастаком, грамадскім дзеячам Сергеем Фёдоровичам Давідовічам. Сергей Фёдорович Давідовіч нарадзіўся 20 ліпеня 1942 года ў вёсцы Карпілаў Калагойскага раёна Мінскай вобласці. Скончыў вышэйшую школу Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі, працаваў у праваахоўных органах. Абіраўся дэпутатам Верхоўнага Савета Беларусі, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, аўтар шматлікіх празаічных кніг, паэтычных зборнікаў, вершаў, пакладзеных кампазітарамі на музыку, а таксама слоў гімна горада Лагойска. Аўтар сцэнарыя да кінакамедыі «Свежана з салютам», член Беларускага саюза мастакоў, працуе ў жанры анімалізма, тэматычнай карціны і пейзажа. Імя Сергея Давідовіча ўключана ў сусветную 80-томную энцыклапедыю «Мастакі ўсіх часоў і народаў». Ганаровы грамадзянін горада Лагойска Мінскай вобласці, лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі, узнагароджаны медалямі Францыска Скарыны і свяціцеля Кірыла Тураўскага, нагрудным знакам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь за ўклад у развіццё культуры Беларусі. Сергей Фёдорович, добрый дзень. Вітаю вас. Вы аўтар вельмі цікавай прозы, вельмі прыгожых вершаў, вы аўтар шматлікіх карцін, вы сцэнарыст, вы аўтар казак. Я думаю, што яшчэ не ўсё я пералічу, але пакуль што спынюся на гэтым. Прафесійную адукацыю не атрымлівалі. Як кажуць, самародак. Вы што паслужыла ў вашым жыцці, што было каталізатарам дзеля таго, каб вы адчулі, што вы гэта можаце, і вы пачалі гэта рабіць і прапанаваць, ну, скажем так, на суд чытача і гледача. Я бы хотел отхилиться от вот этой темы и выказать подяку вам, вашей передаче, Бел телерадиокомпании за магчымасць сустрэцца з шырокай аўдыторыяй. Ведаеце, я прайшоў праз многае ў літаратуры. Напісаць кніжку, выдаць яе, гэта яшчэ ад палова справы. А данесці яе да чытача, а ў маім выпадку карціны да гледача, толькі дзякуючы вам можна гэта зрабіць. Сёння нас пабачыць значна больш. Вот за гэта вам вялікі дзякуй, это святая справа, вы нашы паплечнікі. А што паслужыла, як вы сказалі, каталізатарам? Я думаю, што на гэта пытанне цяжка адказаць не толькі мне, а многім. Я лічу, што у кожным чалавеку закладзен нейкі свой талент, нейкія свае здольнасці. У кожнага свой внутренні цікавы свет. І вельмі важна, каб кожны чалавек прыслухаўся да сябе, прыгледзеўся да сябе і адчуў, што яго, да чаго яго цяне болей, якія здольнасці, што яму не дае спакойна жыць, што яму хочацца рабіць, акрамя нейкай сваёй асноўнай прафесійнай справы. Вось такое адчуванне во мне жыло. У сталасці я таксама адчуваў гэта. Я хадзіў па вернісажах, па выставах, па творчых вечарах. Я зайздросціў, белай зайздрасцю творчым людзям заўсёды. А ў вёсачцы, вот пасля вайны, я сталага веку, у вёсачцы пасля вайны глухая вёска, глухамень, ні электрасвятла, ні бібліятэк, нічога не было. І мы збіраліся па чарзе у нечай хаце кожны вечар. Моладзь, калі да нас трапляла нечая кніжка, нейкая пісьменніка, мы услых читали по чарзе. Костик, мой брат старэйшы, ён у юнацтве хварэў у добрым сэнсе Есеніна. Ён пісаў такія вершы, у яго все дадзеныя былі. Паэтам то я, магчыма, стаў дзякуючы яму. Адчуванне прыгажосці, адчуванне, як кажуть, вечное, духовное, яно присутнічае не толькі во мне, у кожнага чалавеку. Я просто хочу, каб кожны чалавек, асабліва маладыя людзі, не пускалі рукі, калі з першага разу штось не атрымаецца. Калі казаць пра паэзію, то тут увогуле гэта таямніца таямніц. Адкуль на эта паэзія, што гэта такое? Гэта з народзінамі у чалавеку, пэўна. Магчыма, з генамі, хаця мои бацькі былі малапісьменныя, сялянскія людзі, такія простыя людзі вельмі. Магчыма, это нейкае Божае зерне, якому
я дапамог перарасці. Дзякуючы працы, дзякуючы намаганням маім, мне ўдалося штосьці зрабіць у жыцці, я яшчэ раблю. Сергей Фёдорович, вы атрымалі юрыдычную адукацыю. Не памылюся, калі скажу, што юрыст гэта прагматычны погляд на жыццё. Як у вас у вашым жыцці атрымалася вось гэтай сугучы, суладдзе прагматызму, прафесіі і творчасці? Я вам скажу, што гэта вельмі проста. Адно другому дапамагае. Ведаеце, калі ведаеш адзін бок медаля, трэба ведаць і другі бок медаля. Жыццё шматкаляровая, но не только черно-белая, а шматкаляровая. И вот эта шматкаляровость, его шматгранность проявляется во всех ипостасях, во всех профессиях. А творчий человек, и он не может быть, не мае права быть поза теми подеями, якія адбываюцца ў жыцці нашым. Ведаць жыццё ўсебакова, это значит всебакова е преподавать у творчасці, у літаратуры, у паэзіі і даносіць до людзей. Сергей Фёдорович, вось назвы некаторых вашых вершаў «Маме», «Маленькая радзіма», «Сэнс жыцця», «Моя земля», «Плач душы» і іншыя. Лірыка і патрыятызм. Вы назвали слово «мама». Конечно же, не только для меня. Больше святого понятия в житті, конечно, нема. Я присвятил маме, и у меня и поэмы есть великие. «Люстерка лёсу», велизарная поэма, присвяченная батькам. «Горкая кропля» присвячена маме моей. «Живе на землі моя маці, у самым просторным палацы, у сердце удячным моим. Покуль ему суджено биться, ему на тебе не забыться, ты будешь, матуля, у ім. Мы сталые, дети так само. Ты вельми патрэбна нам, мама, хоть нас замялась візна. Ніхто так чакать не умее. І хто так, як ти, зразумее, як ти, во всем свете одна. Приходишь у сны ты ночами, живая стоишь пред вачами, и сердце трапеча хутчэй. Заўсёды схиляюся низко, як ты над моею колыской колісці, не спаўши ночей. Вот это святое, самое святое. Это уже я написал, коли мамы не было. Все пачынаецца ад сям'і, ад бацькоў. У мяне тата быў цікавы, ведаеце чым? Ён за ўсё жыццё ні разу не мацюкнуўся. Ні разу тата. Ну, ведаеце, ну мужик где-то там у калгасе, цяжка жыць. Ну, бывае на каняце, на кого. Ён ні разу такі быў, ну просто я здзіўляўся. Як яго звалі? Фёдор Григорович. А мама была цікавая гаварка. Я калі быў юнаком, я еще не был письменником, поэтому и нават и не марыў, что я буду. На маму слухаў, глядзеў, думаю, боже, якому знакомитому письменнику показать ее, каб ён послухаў яе. Якая живая говорка, какие слова. И на вот в город я привез, сынок, улица от людей ломится. А оказалось, что, видите, что мне все это сгодились. Мамина говорка, мамин лексикон, мамин слово. Это все передало. Вот это уже передалось мне. И я и сегодня користаюсь и словцами. Як звали? Зося. У Союзе мастаков два Давидовича Сергея Федоровича. Ведаеце, такая блатаніна бывала. Я тады да свайго прозвішча Давидович дадаў Зосін. Вось адкуль. Вось адкуль, што Зосін. Я Зосін сын. Давидович Зосін, ведаеце. Зварот да бацьку, удзячнасць ім, вось тое асаблівае пачуццё. У вас атрымалася гэта перадаць вось на палатно. Мы зараз разам з гледачамі убачым гэтыя карціны. О, моя мама. Я маму намаляваў і пасадзіў на руки сабе, ей дарослага ўжо. Чаму я себе дарослага? Таму што для мамы дзеці ў любым узросце это дзіця. Вот мама у меня один до одного, такие вочы заклапоченыя. И тата, я на тату подобный внешне. Так. Мы жили после войны, только покойчик был значно меньше, был трехстеночек круглый. Вот мы с одной миски ели. Наша такая вечера, ну, с миской. А кто еще собрался за столом? У нас 4 сыны и дочка была. Нас было у всех 9 детей, вот, а у войны у нас 4 загинули. Видите, я самый меньший был. И передо мной мой брат Сережа при народинах и мама с татом еще дали мне жыццё и назвали меня Сережа. Это я ходил в школку, у первый класс, за шмат вёрст, вот так зимой идешь, оборванный, голодный.
А бацькі ж бачылі гэтыя карціны? Не, Ужо не. тоже не. Я стаў жаль, мастаком пасля адыхода іх жыцця. Мы зараз звернемся да нашых фондаў. Хачу, каб мы зараз узгадалі песню, якая якраз пра маму. Называецца яна «Насіце ў сэрцы слова мама». Эдуард Барысевич Зарыцкі напісаў музыку. І у нас ёсць, я лічу, даволі рэдкія кадры, калі ён сам сабе акампануе і выконвае гэтую песню. Давайте узгадаем. С задовольнением. Ты в мире самая красивая и неподвластная богам. За небо величаво синее в твоих глазах я все отдам. Они глядят светло и прямо, не сильно горечи и зла. Носите в сердце слово «мама», без слова горького была, без слова горького была. Это самая первая песня, написанная мной. Самая. Я пачаўся як паэт-песенник з Эдуарда Зарыцкага. Мы сябруем сёння з ім. Ён вельмі цікавы, прыгожы чалавек, духоўна прыгожы чалавек. Вот мне патэлефанаваў некалі сваім барытонам прыгожым. Манера Да, такая. по телефону. Это вам звонит композитор. Я написал, я только начинаю, я не член Союза письменников. Вот он нашел мой текст, это верш мой, и написал такую цудовную песню. И она записана на фирмой «Мелодия» на пластинку. Тады, мне здаецца, у 71-м годзе, як это было давно, в Москве проходил некий сусветный форум, присвеченный маці. И со свету приехали жанчыны в Москве были, и эта пластиночка, как сувенир, разъехалась по всему свету. Святые для меня два композитора, вот Эдуард Зарыцкі, потому что написал вот песню про маму, и Игорь Лучинок. «Бацькоўская хата». Мы написали з ім «Бацькоўская хата». Это так само святыня «Бацькоўская хата». Вот это два. А так мы писали шмат цікавых песен и с Валером Ивановой, и с Леонидом Захлевным, и с Володей Будником. Володя Будник один из талановитейших композиторов был. Поверьте мне, один из талановитейших. Одна его песня «Янка Купала», чего варта. Сергей Федорович, мы зараз паглядзім запіс 2007 году. У вашым выкананні гучаць вершы, прысвечаны малой радзіме, гэтаму куточку на вялізнай зямлі. Я тут на Лагойшчыне дыхаю вольна, тут бераг жыцця дарагі. Зямля моя родная, лес навакольны, крынічкі, палі і лугі. Трымаеце вы маё сэрца ў палоне, таму не разлучыць наш час. Гэтая хата стаіць? Гэта якраз бацькоўская хата. А калі пабудавалі пасля вайны? Вайну спалі. Ну так. Што для вас малая радзіма? Гады жыцця знікаюць за плячыма. Падзей мінулых не пералічу. Я да цябе, маленькая радзіма, на крылах светлай памяці лячу. Вот еду на Гойшину, в свою Карпілаўку, вёсачку с складаным, с прыгожым, трагічным лёсам. Вёска, супер цікавая вёска. Трагічная. В войну нас немцы, я маленький у мамы на руках. В войну нас немцы ў 4 гадзіны паднялі. Мы только хатку новую пабудавалі. Год не пожили. У 4 гадзіны раніцы немцы прилетели прикладами у спины. Я у мамы на руках. Это за подол цепляются остальные. Все. Нас согнали у колгасный свиранток, замкнули, замок ляснул. А потом нечто мама, як мама рассказывала, гельгитали, немцы там что-то нечто, гельгитали, открыли двери и сказали, идите у лясы и не оглядывайтесь. И отпустили. А вёска уже оглянулись, уже вёска горелась. Такая адметная вёска, ну супер адметная вёска. У вёсачцы моей, его мама ведала сама, жил у фальварку Ядвігін Ша, Антон Иванович Лявіцкі, першапачынальнік беларускай прозы, цікавейшы чалавек. У Карпілаўцы он жил. Так вось да Ядвігіна Ша приезжал с окопу Янка Купала, Максим Богданович. Приходил Зоська Велас, Владислав Голубок, першы народный артист белорусского, Палута Банунова, Язеп Лёсик. Ведаете, вы якое сузорье притягивает от Ядвігін Ша? И это вот земелька. У 50-е годы мы с братом ходили с мешками у окопы яблоки. Еще был здешевый Купаловский сад. Там была такая сажалочка возится. Там на свой берегу сазанки стоял Купалов дуб. И у дубе
была высечена вот такая вот, и для сидения, як кресло высечено. Можно было сесть у дуб и сидел. И в этом дубе сидел Купала. В 42-м году загинул Янко Купала, а в 42-м году я народился. На той земле, где он был, вот Сода и сказал, а я ж все хвалявался. Неужели никто не подымет вот это вот после Купала все? Это Лагойщина моя, это каля весочки Гайна. Бачите, какая пригожость? Пригожа вельмі ландшафт. И так само Лагойщина моя. Это вот старый Лагойский спуск, его сегодня зараз снимаю. Это уже исторично. Зараз дорога идет там, тут уже, ну и он не такие уже. А это вот моя Карпиловка весочка. Ну, вот там далеко беленькая, это моя хатка. Мы прапануем паслухаць яшчэ одну песню, якую напісалі на вашы вершы. Аўтар музыкі Ігар Лучанок. Бацькоўская хата. Зноў вяртаюся я да бацькоўскай хаты, дзе паветрам жыцця быў накрылы ўзняты, дзе гады мільганулі маланкай бліскучай, адышлі нібы сон, сталі ранай балючай. Не падмецены двор, не напалена ў хаце, не сустрэнуць мяне мае бацька і маці, і не выкажуць сэрцу бацькоўскай парады, і не скажуць, сынок, мы чакалі, мы рады, і не скажуць, сынок, мы чакалі, мы рады. Бацькоўская хата, мой боль, маё свята, мой боль, маё свята, бацькоўская хата. Скажыце, калі ласка, калі звярнуцца да жывапісу, гэты дар у вас адкрыўся ў 50 гадоў. А як гэта здарылася? З чаго пачалося? Ведаеце, значна раней гэты дар адкрыўся. Усе дзеці любяць маляваць. Юнакі ўсе вершы амаль все пішуць. Але важна, каб гэта захавалася, перанесці праз усё жыццё. Мне хацелася маляваць увесь час. Жыццё не заўсёды дазваляе рабіць, што хочацца рабіць. Быў такі час, і даже не зусім даўно, я вам скажу, 90-е гады, калі фарбы, палатно, холст можна было купіць толькі па білету Саюза мастакоў. Рыўна да слёз было. Ну як я хочу маляваць, і няма чым, няма на чым. Было і такое від. Трэба было прайсці праз гэта. Жывапіс гэта не паэзія. Паэзіі навучыцца нельга. А жывапіс это значна прасцей. У жывапісе вот галоўнае знайсці тэму. А тэм в нашым жыцці, вот жанровых тэм, Господі, на кожным кроку. Одна из самых складаных рэчаў у жывапісу – это психологичный бок. Вот передать психологию. Психология – это и есть внутренний свет человека. Передать психологичный настрой, стан вот этой вот замалёвачки, вот этого жанровой нейкой сценки, вот это задача задач. Вот нават тут ничего такого нема. А вот это з натуры. Заехал сын до матери. Я писал это з натуры. Вот, ну вот, гляньте, сколько лирики. Дед приспал, косить повинен, но ему приснилось, что лиричное. А это вот наша святая, вечная, эх, бульбочка. Она в энциклопедию вошла, эта картина. Вот золотое веселье, бачите, вот. А это вот такие прихожун, вот дед иде, молодец. Кавалер попросту Кавалер, такие, он же бачит, что зацікавленный за себе. Ну, хіба ж он может идти поднявши, хоть он босый. А это вот 8-9 выдумщик, бачите, он тоже, так, когда покуль на его зацікавленность, он дед живый, жвавый. Вот это вот, кольки вовка не корми, бачите, молодейшую трошки, айна стоит в хвосте, якая, бачишь? Вот, там волшебники, коли на Великдень ходили, обпевали хаты.
Проша паненца, отчинить окенца, Христос воскрес, Сын Божий. А баба кричит, что сук уже сломался, навалится, а дед еще раскачивает. А это матриархат. Баба, дед горшок, он из горшка льется, баба кричит, давай есть и такие-сякие. О, две суседки. А это дуэль, две суседки. Ну, это ведается Вельми красово, шестяком. Союз мастаков дали рекомендации 5 народных мастаков. Савицкий дал, Стрельмашонок Владимир, Кищенко дал, Поплавский Георгий дал был, Масленников, гениальный живописец, пейзажист. Вот эти люди дали мне такую вот путевку, такой аванс мне выдали, могутный аванс. У меня школи нема, тому я эту школу пройшов сам. Складано было с колерами разобраться. Ой, я складано было зеленый, я ровно зелененький, вот червоненький, вот полтона и композиции было. Вот это я спостигал недзе, годов 10 я покуль. І сёння я спастигаю, я і ўвогуле лічу, калі чалавек, асабліва творчы, лічыць, што ён ужо ўсё ўмее, это ўжо тупик. Таму я вучуся у жыцця, сам у сябе, сапраўды, на сваіх памылках вучуся. Я вельмі крытычна вычытваю свае творы літаратурныя, я напишу, і я цэнзор страшэнны для сябе. І у жывапісе тым больш. Я гляджу, дзе памылкі, праходзіць час, ведаеце, і ты заўсёды бачыш, а вот тут я бы по-другому напісаў, тут бы намаляваў. А перапісваеце? Типа просто, думки, что треба было по-іншаму. Не то есть слово переписываю, записываю. У меня есть картины по 5 раз одна на одну написанные. Сергей Федорович, у вас, у вашем творчым багажы каля 50 персональных выстаў. Гэта самыя розныя краіны свету. Конечно, Беларусь, Германия, Польша, Латвия, Литва. Что для вас вось удзел организация персональной выставы? Что такое выстава персональная? Поглядеть на свои творы як бы сбоку, вот, глазами чужим. Потому что майстэрні у меня нема. Я пишу у маленьким покойчику, там 9 квадратных метров, видите, вот таким. А картины великие по 2-3 метры. Так. Видите, а каб их убачить, треба трястися. Тому я просто так, чисто критично, с такой профессийный погляд, я обыхожу картины, гляжу, вот тут вот треба это, тому что лицом к лицу лица не увидать. Бачите? Мне, конечно, цікаво адносіны да выставы, да моих картин не профессионалов, а гледачоў, звычайных гледачоў. Это самый четкий камертон. Ведаю, что вы нават уручалі картину Джорджу Бушу. Мне нашу делегацию, так это было запланировано, приймали у Белом доме, так. Его помощники и его жоночка Барбара Буш. У связи с тем, что он не мог, ці може не захотел, я ж не ведаю, это, его справу там апроч Давидовича хапає. Ось. Але вони дослали мне 2 письма удячні, і вони потім ніяк побоялися, що може не на ту увагу мне. И тому прислали 2 письма. Спочатку Барбара Буш прислала мне удячное письмо. Мне есть на официальных бланках Белого дома. А другое письмо подписано и Джордж Буш старейший, и Барбара Буш. 2 письма это прислали. А краеведик я послал «Санная дорога». Это дорога, якая зимовый пейзаж, таки наш, белорусский, заземленный, родный, мне родный. Не знаю, как там американцам, что у них там родное. Наша дорога от моей вёсочки ідзе там на Лысую гору. Сергей Федорович, а вось ёсць у вас яшчэ серыя карцін, вызначаеце як спартыўны гратэск. Яна была показана на шматлікіх пляцоўках, у тым ліку і тут у нас, у Белтэлерадыёкампаніі. Вось нават выдаваліся паштоўкі. Героі самыя звычайныя вяскоўцы, якія полюбілі самыя розныя віды спорту. Давайте мы зараз паглядзім і нагадаем гэтай карціны тым, хто пабываў на вашых выставах, а хтосьці ўпершыню іх убачыць якраз у нашай праграме. Боротьба.
Сергей Федорович, оптимизм, гумор, кемлівасць, я б сказала. Але ці праўда, што больш так жанчыны перамагаюць? Так і павінна быць у жыцці. Жанчыны заўсёды мы ж прапускаем першыя перасек дзверы. Ведаеце? А ў спорце? У спорце. Жанчыны трэба паважаць ва ўсіх выпадках, і ў гумары, і сур'ёзна. Таму што некалі быў тут прэзідэнт зімовых відаў спорту Рэне Фазель у Мінску, і ён патрапіў на выставу. Ён задаў тое ж пытанне: а чаму у вас увесь час жанчыны перамагаюць? Я говорю, вы ж француз, мы ж беларусы таксама галантныя. А скажыце, калі ласка, вось калі такое параўнанне, а у вашай сямейнай алімпійскай камандзе хто перамагае? У маёй сям'і асабліва? Шчыра скажу, хай будзе пароўну. Хай будзе пароўну. Гэта добра, калі кіруюць абодва. Это па-сур'ёзнаму. Сямейнае жыццё на тое яно і сямейнае, што мы павінны вырашаць разам усе пытанні. Я вам скажу, што за 50 гадоў у нас, так сказаць по-русски, не было больших потрясений. У нас не было сварок великих. У жыцці ж не без гэтага, конечно, все. А дай Бог, каб усе сем'і перажылі так. Хай лепш, так не. Хай жывуць лепш за нас, але каб не горш за нас. Таму што вельмі, ведаеце, каханне у свой адзіна, яно пераходзіць у штосьці больш такое грунтоўнае, важнае. Это каханне і павага, і ўзаемаразуменне, нейкая дапамога. Вось гэта тое, на чым трымаецца сям'я. Я думаю, што ёсць вершы, прысвечаны ёй адзінай, сваёй любімай жонцы, жанчыне, з якой вы ўжо шмат дзесяцігоддзяў побач. Ёсць? Конечно ж, ёсць. І паэма ёсць. Мы будзем святкаваць залатое вяселле. Бачыце? Таму, конечно, за гэты час напісаў і шмат сказаў, і шмат яшчэ скажу. Я хачу, каб мы ізноў звярнуліся да нашых фондаў. Ёсць вельмі прыгожая песня «Сцежка смутку». Мне трудно быть наедине с собой, с изменчивой судьбой наедине. Не умолкай, любви моей прибой, напоминай, любимой, обо мне. И пусть ничто не вечно под луной, храни в руке тепло моей руки. И я все пройду, и будешь ты со мной. И я все смогу разлуки вопреки. И в тишине ночной, таинственной, и в суете неугомонных дней Я думаю о нежном и единственном. я думаю о ласковой моей. Вельмі прыгожа. Мелодично, лирично. А жонцы спадабалася? Конечно, жонцы падабаецца ўсё, што я раблю. Асабліва, калі я гатую на кухні. А это моё хобби. Поэзия, живопись – это мое жыццё. Это я без этого жить не могу. А вот готовить на кухне там... А яка фірмовая такая страва может быть, блюдо? Что? Видите, я только скажу так штрихом, что я люблю все готовить. И наши святочные столы, так.
Ну, не было такого человека, яким не уразили. Як мы прыгожимся, это все мое. Это то своеасаблівая творчесть. Потому вот еще такая ипостась у меня. Вы бачите, это все про то, что жыццё шматграннае, жыццё цікава ва ўсіх сваіх праявах. І любіць яго трэба ва ўсіх сваіх праявах, ведаеце. А хатні быт это не апошні. Это магчыма галоўна. Падмурак. Хочется ведаць, калі хочется бегчы дамоў аднекуль, это вельмі важна. Сергей Фёдорович, вы як грамадзянін, творчы чалавек, вы звярталіся яшчэ і вось да якой тэмы, якая баліць беларускаму народу. Дзесяцігоддзі мінаюць, але гэты боль застаецца, боль чарнобыльскай трагедыі. Вы стварылі больш за 30 палотнаў на гэтую тэму. Так? Больш за 40. Больш за 40 нават. Калі, чаму, якое было першае? Што было на душы ў той час? Чарнобыль гэта трагедыя. Это трагедия сусветного масштабу, а мы оказались у эпицентре этой трагедии. Я сладил шмат выстав чарнобыльских, так? Я ахвяраваў свае карціны чарнобыльскія палотны, першыя вялікія палотны, іх праз нашы фонды «Шчыт Чарнобыля» і «Дзеці Чарнобыля» былі такія спачатку у канцы 80-х гадоў. Я продал некалькі карцін сваіх, сабе копеечки не взял, нават дал расписку, что мне ничего не трэба. У Австрию закупили там муниципалитеты, это картины заплатили, улічваючы для чаго яны плоцяць, для каго заплатили вялікія грошы за мои картины, и некалькі партый беларускіх дзяцей ездили за мяжу на аздараўленне. Бачыце, вот это, ну, якое можа быць большее задавальненне для творчага чалавека, калі твоя праца, калі твоя творчасць працуе на Беларусь, на дзяцей, дапамагае іншым хворым дзецям. А мне чарнобыльскія работы вельмі эмацыянальныя. Ведаеце, ну, а іх не эмацыянальна, просто пісаць немагчыма. Сёння і ў жывапісу, і ў літаратуры я сёння пішу. І вось у мяне одна паэма, мне здаецца, ці верш, я ўжо не памятаю, шмат напісана, заканчивается такімі радкамі. Даўно я пісаў гэтыя радкі, не зараз, я пісаў гадоў 15 таму. Хапіла б толькі розуму нашчадкам не вабіць атам смерці на порог. Это развітальны погляд адсяляюць з насіжаных гнёздаў, ад роднай зямлі. Апошні раз кідаюць погляд на сваю хатку, сям'я з дзеткамі. Чарнобыльская пастка, вось все павінны прайсці праз эту пастку і сёння прайсці, на кім яна захлопнецца, адзін Бог ведае только. Это чарнобыльскія прывіды, увасабленне чалавека і прыроды в адным крык. Это вось мирный атом называется. Перажила унука. Это, на жаль, я шмат ведаю дзетак, якія заўчасна пашлі з жыцця праз гэту трагедыю. Это «Выратуй, Боже, чарнобыльскіх дзетак». Это Маці Боская Чарнобыльская. Противогазом захиная, хотя противогазом не захинешь. Это ядерная зима. Это сугучно вот нашим трагедиям, які сьогодні на слуху. Сергей Федорович, ведаю, что с благословения митрополита Филарета вы расписали купол вельмі такого старого храма. Гэта царква ў гонар святых апосталаў Петра і Паўла, пабудаваны яшчэ ў 1706 годзе, так? У вёсцы Жукаўка Мінскага раёна. Вельмі цікавая старонка ў вашым творчым жыцці. Раскажыце, калі ласка. Рэлігійная тэматыка ў творчасці вельмі делікатная і дае, трэба падыходзіць делікатна. Трэба мець права прафесійнае
Ну и, конечно ж, духовное право браться за эту тему. Ведаеце, я перапісаў шмат карцін на рэлігійную тэму. И великих картин. Есть серия полностью библейские, основанные все сюжеты от Рождества Христова до Воскрешения. Вот. И только потом я докрануўся до роспису этого куполу. Чему? Тому, что это вельмі адказна. Але психологично это просто немагчыма рассказать. Я распісаў гэта на добрачынных основах, я не браў ні грошыкаў, нічога. Мне Філарет сказаў, гэта твой дарунак Богу. Я ведаю гэтых бабулек, я ведаю гэтых жыхароў. Гэта 2 кіламетры ад маёй вёскі Карпілаўкі. Калі рабіў эскізы, а Філарет сказаў, палажы мне эскізы на стол. Я сказаў, владык, можна я ад канонаў адыйду? Я пісаў так больш казачна, больш прымальна для вясковай паствы. Дарога ў храм ляжыць через душу, дорога ў храм праз сэрца пролягае. Адно я ў Бога для сябе прашу, няхай маю любоў не адвяргае. Я шмат грашыў, пакуль прыйшоў у храм, было сляпым блуканне падарожжа. Я свята веру, што прыйшоў не сам, а ты мяне прывёў у храм, о Божа. Сергей Федорович, у 2012 годзе ў Лагойску была адкрыта ваша галерэя. Якім этапам стала гэта ў вашым жыцці? У меня есть такие, сярод вершаў, там такие словы есть. Лёгка дыхаецца сыну на зямельцы маці. Землякам я ўсё пакінуў, што паспеў прыдбаць. І сапраўды, каму можна было ахвяраваць свае лепшыя творы, як не землякам, як не зямлі, якая сапраўды дала мне і жыццё, і дала мне крылы. Это моя родная Лагойщина. Вот такой будинок в центре Лагойска отдали специально. Вот. На жаль, не все картины, конечно, поместились там. Але я спадзяюся, что штосьці далей можа і прыбудуецца там. А калі скульптурай вы пачалі займацца? Калі ўжо знаёмімся з усім, чым вы займаецеся? Скульптурай пачаў займацца, гадоў, можа, 10-8 назад. Ведаеце, калі жывапіс і літаратура – это маё жыццё, это маё ўсё. Это я у этом. Так скульптура, конечно, это хобби. Литературная творчесть и живопись. Что тут превалюе? Верши наражаются, ці проза наражается, ці сюжетника задумкуся. Это незалежно от автора. У живописи, да, можно наплановать, а у поэзии немагчыма. Вот, профессионал чуе одразу. Это написано душой ці головой. Видите? А поэзия повинна писаться душой. Тому приоритеты яны сами вызначают. Вот, кто перед кем перший. Яны идут параллельно. Это все идет параллельно у житті. Сергей Федорович, вы своим прыкладам показываете, что не абавязкова быть профессийным мастаком, письменником, дзеля таго, каб достукацца до сэрца чалавека, каб дакрануцца да вось яго душы. Мы гаворым, што мастацтва змяняе свет да лепшага. Ну і калі змяняе, то якім чынам? Ведаеце, не менш важна успрымаць, чым маляваць. Галоўнае, каб людзі успрымалі, каб яны бачылі эту прыгажосць. Галоўная мэта творчасці – это выхаваўчая асветніцкая. Мы павінны ў сваіх творах несці, акрамя добра, акрамя вечнага, там, духоўнага, мы все ж таки павінны несці штосьці выхаваўчае. Каб чалавек прыйшоў і адсюль нешта вынес. Вот заўсёды я иду на сустрэчу з чытачамі, з гледачамі. Што я магу сказаць? Вот, што я магу сказаць? А трэба штосьці сказаць, каб сапраўды закранула. Вот. І у мяне такі верш ёсць. Што я магу сказаць? Што вам магу сказаць я пры сустрэчы? Я вам і невядомы, і чужы. Сказаць агульна, значыць, час скамечыць душой не дакрануцца да душы. Чым вас магу я пры сустрэчы выразіць? Я вас, звычайны, адпіхнуты ў кут. Сказаць вам, што жыццё да жонкі ладзіць? Ці ж гэта толькі для мяне прысуд? Аб чым маглі б мы пры сустрэчы марыць? Я мару быць патрэбным вам, а вы? Я мару неба лёсу не захмарыць свайго і не свайго, пакуль жывы. Сказаць я вельмі многа быў гатовы, і шмат сказаў і ў вочы, і ў спіну, але да душ не даляталі словы.
На жаль, нібито біліся ў сцяну. Ды я і сам у жыццятлуме спешным і слухаў шмат. Ды не пачуў усіх, таму, напэўна, што не быў бязгрэшным, хоць быў далёка ад усіх інтрыг. Нам кожны б дзень і кожнае імгненне збліжэння нашых душаў святкаваць. Прыйшло б тады ўзаемаразуменне і адышло б. Што я магу сказаць? От сапраўды, самае збліжэнне нашых душаў святкаваць, ведаеце, і слухаць, і чуць другого чалавека, ставіцца да яго з павагай. Сергей Фёдорович, мы рыхтаваліся да нашай сустрэчы, вы таксама рыхтаваліся да нашай сустрэчы. І вось, дзякуй вам, прынеслі кнігі, якія зараз выходзяць з друком. Колькі тут? 6 тамоў? 6, пакуль 6. Пакуль 6, выйдзе яшчэ 7 том вершы. Гэта казкі. Што ў нас яшчэ? Прозы. Паэмы. Яшчэ томік прозы. прозы. Апавяданне, повесці. Гумар, гумарэскі. А яшчэ ёсць у мяне вось такая кніга. Гэта «Дзівоз з дзівозаў». Гэта якраз дзіцячы, але для дзетак ёсць якраз і вось гэтай казкі. Бо тут мастацкае афармленне не ваше, а вось якраз... Гэта маё. А гэта якраз вось у гэтай кнізе якраз ілюстрацыі ўсе зроблены вамі. Вот гэтыя вот дзіцячыя кніжачкі, это не ўсе. Ну, тут казкі мае, тут 60 казак. Дзіцячая літаратура, мало таго, што яна самая адказная, для дзяцей пішам, яна самая складаная. Это самый складаны літаратурны жанр. Калі хочаш знаць, які ты пісьменнік, дай напісаць, дай хай напіша казку, ведаеце? Таму што ёсць дзіцячая мова, дзіцячае ўспрыманне свету у любым узросце, дзіцячае адчуванне жыцця. Я ганаруся, што я лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі ў галіне для дзяцей і юнацтва. Я напісаў кніжак некалькі. Гэта вельмі пачэсна для мяне. Сергей Фёдорович, здарылася вам у жыцці трапіць у афішу у якасці сцэнарыста. Так, «Свежина с салютам». Раскажыце, калі ласка, вось пра гэтую карціну. Як узнікла задума? А чаму камедыя? Самы складаны жанр у літаратуры – это гумар. После дзіцячай літаратуры. Дзіцячая літаратура – это ввогуле само. Это особае слово. А гумар вельмі складаны. І таму да гумара ставіцца трэба сур'ёзна. Беларускі гумар, беларуская мова – это тонкая матэрыя, вельмі далікатная. Калі ей не валодаць і вставіць одно-два словы, все можа разваліцца, вот эта сцэнка нейкая разваліцца. А як у меня сярод маіх паэм ёсць паэма «Свежина». Я ў свой час быў знаём з незабыўным Пташуком. Калі ён прачытаў, ён за галову схваціўся. Боже, які цікавы сюжэт. Що, я гэта здыму, я буду здымаць. Сцэнарый уже быў на кінастудыі. Гэта якраз перад тым, як ён загінуў. Так, калі здарылася эта трагедыя, таму сталі шукаць рэжысёру. Ну, это уже такі творчы працэс. Нашоўся рэжысёр, нашліся акцёры, што значит Геннадий Овсянников. Конечно. Это ж глядзеў не наглядзецца на яго. Шмат хто з купалаўцаў так здымаўся, наколькі я памятаю. Да. А што гэта? Гэта ж іншай масці. А дзе моя прапажа? А пры чым тут масць? Порхаўка старая. Выкачалася ў балоце, вот і змяніла масць. Во! Ага. Вось ты. Калі была маладою, якую мела масць? Чарнявую. Ох, чарнявую. А зараз сівую. Вось табе і ўся масць. Я вам скажу, что команда подобралась и была сапраўды цікавая, вельмі цікавая. Это сапраўды беларуская комедия. И она такая настолько удалая, она настолько белорусская. Белорусские авторы, белорусские актеры, белорусские грошики. Никто ниоткуда ничего давал. Белорусская мова. Вот что. Все белорусское. Ну, як потом критики писали, что после знакомитой Паўлінкі у Беларуси ничего подобного не было на белорусской мове. Дай Бог здоровейка, вот дякуй, дык дякуй. Ты, баба, рано дячаш. Вось як свінство твоё абкатім, ды скварка будзе ў роце. От тады час падзяка. Пайшлі. А я ж так шкадую свінку.
Каб не вяселле, нехай бы яшчэ рохкала. Я ж унучку выдаю, я зэпка, чуў? Як я цяпер без яе буду? Без свиньи? Без унучки. Ай, я ж так шкадую свинку. Ты давай кульгай у хату. Чем больше шкадует, тем больше свинья живе под шилом. Иди подкидывай дрова в печь, зачакай. Добре, златенький, иду в хату. А свинка там, у загородцы Ля Хлевчука. Ну иди, Чакай, иди. бедная. Ой-ё. Это ж конь, а не свинья. Пусть тебе и котянё. Дрожжами я на яе кормила. А ничего. Применим специальный прием. Сергей Федорович, а цяпер у нас ёсць, я думаю, што відэарад, які будзе для вас нечаканасцю. І наўрад ці вы нават ведалі, што гэты запіс увогуле існуе. Давайте паглядзім на экран. Вось чым прыйшлося займацца вам у вашым жыцці і адстойваць сваю грамадзянскую пазіцыю. Цікава. Народный депутат Давидович, 43-й Харьковский округ, город Минск. Я по регламенту. У меня, значит, следующее предложение. Уважаемые народные депутаты, вчерашний день нашей работы показал о том, что время бежит быстро, а вопросы решаются очень медленно. Учитывая то, что обед у нас организован очень хорошо, я предлагаю поставить на голосование сократить перерыв на обед с 2 часов до часу. Ніколі не чув, ніколі не вірив і ніколі не бачив нават. Ну вось, нечаканасць атрымалася. Так, ну, калісьці гэта тэлебачанне ўсё здымала, і калі мы рыхтаваліся да праграмы, мы нечакана знайшлі. Вось так, мы казалі пра духоўнае жыццё, пра розныя віды мастацтва, узгадывалі сваякоў, шмат чаго было цікавага. А вось тое, пра што, я думаю, магчыма, і не ўсе прыхільнікі творчасці ведаюць, што вы были парламентарыем. Сергей Федорович, я дзякую вам ад сябе асабіста, ад імя ўсёй нашай творчай групы, ад імя, наважуся, нашых тэлегледачоў, за тое, што вы завіталі да нас. Вы былі госцем нашай кіназалы. Вам творчага натхнення, здароўя і да наступнай сустрэчы. Дзякуй. Я магу напрыканцы прачытаць верш, які хвалюе мяне і многіх людзей, нават не творчых людзей. Не ўсе зямныя справы я завяршыць паспеў. Баюсь не расправы, мне крыўдна, Божа правы, не ўсё сказаць паспеў. Зноў за усмешку шыльду хаваю ўласны плач. Баюся, што за крыўду не ўсім сказаў прабач, не ўсім надзейным словам і справай дапамог. Учынкам выпадковым кагосьці раніць мог. Грызе туга сляпая, яшчэ пажыць, і часу не хапае ўсе справы завяршыць. Няздзейсненая мэта ў канцы жыцця дакор. І ў кожным сэрцы гэта. Галоўнае не спета, чакае лепшы твор. Апошнія словы мае, няхай будуць такія. Мы ад адной зямлі, мы з роднай зямлёй дзяліць павінны боль і святкаванне. Любіце Беларусь, бо толькі разам з ёй мы пройдзем праз усе выпрабаванні. Дзякуй вам. Дзякуй вам. Зноў вяртаюся я да бацькоўскае хаты, дзе паветрам жыцця быў накрылы узняты, дзе гады мільганулі маланкай бліскучай, падышлі нібы сон, сталі ранай балючай, не падмецены двор, не напалена ў хаце, не сустрэнуць мяне мае бацька і маці, і не выкажуць сэрцу бацькоўскай парады,
и не скажут, сынок, мы чакали, мы рады, и не скажут, сынок, мы чакали, мы рады. Батьковская хата, мой боль, моя свята, мой боль, моя свята, батьковская хата. Паважаныя тэлегледачы, мы былі рады новай сустрэчы з вамі. Рады былі ізноў прыадкрыць для вас вялікія кінавідэафонды Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Калі вас зацікавілі нашы фонды і вы вырашылі набыць матэрыялы для ўласнага архіву, калі ласка, звяртайцеся да нас. Кантакты на экране. Шукайце нас у сацыяльных сетках.